I'm gone away. I'm gone away. I'm gone away. And the sun's gonna shine on a brand new day for me. A brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Yeah, I'm motorboating. I'm gone away. I'm gone away. I'm gone away. Yeah. And the sun gonna shine on a brand new day for me. A brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Brand new day for me. Brand new day for love. Ah, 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 yeah. Учора у Кангрэсе беларусаў Украіны у якасці ганаровага госця прыняў удзел Зянон Станіслававіч Пазняк, паведамляе тэлеграм-канал «Вільна Беларусь». Падчас свайго выступу ён закрануў шэраг важных пытанняў, звязаных з беларускай палітыкай, нацыянальным рухам і будучыняй Беларусі. Асобную ўвагу Зянон Пазняк надаў гістарычным паралелям, пачаўшы свой аналіз з дзейнасці Сяргея Зубатава, стваральніка сістэмы кантраляваных грамадскіх арганізацый у Расійскай імперыі. На думку Зянона Станіслававіча, менавіта зубатаўскія метады стварэння і падтрымка структур, якія імітуюць апазіцыйную дзейнасць, але фактычна працуюць на кантроль і раскол палітычнага асяроддзя, знайшлі сваё працяг у сучаснай гісторыі Беларусі. У сваім выступе ён выказаў меркаванне, што значная частка апазіцыйных праектаў, якія з'яўляліся і з'яўляюцца пасля 1994 года, была створана або выкарыстана спецслужбамі для кантролю над беларускім дэмакратычным рухам, выяўлення актыўных людзей, перахопу ініцыятывы і нейтралізацыі сапраўднай нацыянальнай апазіцыі. Падрабязнасці будуць апублікаваны пазней у панядзелак. Гэтая жа інфармацыя ёсць на фэйсбуке спадара Аляксея Францкевіча. Вось Зенон Станіслававіч выступіў на гэтым кангрэсе. Я зразумеў, што да гэтага ніякага дачынення не мае офіс і нашы, так скажем, імітатары барацьбы супраць рэжыму Лукашэнка. Цалкам падзяляю меркаванне Зенона Станіслававіча, хаця скажу вам, ведаеце, што калі я прыйшоў з турмы, прыехаў у Польшу, і ўвогуле, да, калі я чуў ягоныя выказванні падобнага кшталту, я думаў, што гэта песада, перебор. Ведаеце, але калі внікаць у павестку дэмсілаў, калі думаць, аналізаваць, Ну, сябры, Зянон Станіславович мае рацыю во многом, так? Во многом мае рацыю, я гэта бачу на ўласныя вочы, то аніякай барацьбы у нас проста няма. І што тычыцца маіх думак пра спадара Зенона Станіславовича, гэта, на мой погляд, нацыянальна арыентаваны беларус. Пайшоў бы я за ім ці не, ну, ёсць у мяне сумневы, але ён для мяне выглядае сумленным нацыянальным чалавекам, які шмат чаго зрабіў для Беларусі і не, я так думаю, не магу, зараз у галаве прыпамінаю, ні ў якіх скандалах не был замечаны, так? Таму што Лебедзька казаў пра Святлану Ціхановскую не так давно, што, маўляў, нашая Святлана Ціхановская, яна хоць заўтра можа працаваць прэзідэнтам Беларусі, хоць заўтра яна можа стаць на гэты пост, і яна не трымаецца сінімі пальцамі за крэсла, і яна не мае за сабой шлейфу скандалаў. Я лічу, што скандалаў за ёй было шмат, і адзін з такіх скандалаў — гэта яе утварэнне, за якое, я думаю, яна цалкам нясе адказнасць. Это ініцыятывы, якія зарабляюць на беларускай бядзе, Байсол і Байпол, да, которых выгналі з Міжнароднага гуманітарнага фонда за цьмяныя справаздачы. Сябры, вы ведаеце, давайте я з вами паздароваюсь спачатку, а то я так борза начаў. Усім прывітанне, хто там нас глядзіць зараз, так, колькі нас глядзіць, сорі. О, 23 чалавек. Вельмі добра. Як мяне чутно? Чутно нармальна, прывітанне. Ну ідзе. Так, хорошо, усім. 82. Так, ну что? Сергей, а с чего вы решили, что Зенон вас? Нет, справа ў тым, што не думаю, што я б з ім пайшоў насамрэч, но калі б я выбіраў, напрыклад, з таго, што я бачу, то, ну, я б пашоў бы, як бы падтрымаў бы яго. Сябры, вы ведаеце мяне як, спадзяюся, ведаеце мяне як чалавека паслядоўнага, который лічыць, што пытанне празрыстасці — это фундаментальнае пытанне, галоўнае пытанне дэмакрацыі, якую мы будуем. Таму што калі няма даверу да людзей, якія, ну, нібыта нас прадстаўляюць, нібыта о нас рупяцца, то нічога добрага з гэтага не выйдзе. Ну і вось, дзякуючы маім падпісантам, сябрам, которые падкідваюць мне матэрыялы, таму што яны, ну, ведаюць, дзе іх браць, дзе іх там даставаць. Я вось звярнуў увагу на вынікі конкурсу грантов для беларускага общества. Вот. И мне тут, значит, больше всего триггернуло Белсат, потому что калі я вижу Белсат, на якім я раней працаваў, я лічу, што Белсат павінен быць узорам адказнасці, прыкладам празрыстасці. Вось. І у меня вот спрацавала, што, значыць, яны атрымалі сродкі 250 тысяч злотых польскіх для дзеннікажай тэлебачання Белсат, то есть для журналистов, для своих, которые сидели в тюрьме. И вы знаете, когда я про это думаю, то есть я вспоминаю, например, и Катю Богданову, и Ларису Щеракова, и Павла, Павел, прости, Можейко, прости, Павел, если я забыл твою фамилию, прозвішча, вось, і іншых, да, я вось думаю, ну, вось як добра, што пра іх рупяцца. І ў гэты же самы час я ўзгадваю людзей, якім далі 300 еўра і сказалі: «Всё, да пабачэння». Вось. Я ўзгадваю людзей, якія казалі, што Што Байсол ім не дае, ну, как бы зрабіць збор, расказаць там пра сваю беду. Я ўзгадваю людзей, у которых я бачыў уже тры-чатыры збора на Байсоле. Я думаю, ну, как бы, ну, цікавае пытанне, да? І калі я пісаў гэты пост з пытаннямі, а это Стрэфа салідарнасці, я не знал, что это польская фундацыя. Вот. Я, значит, ну, вот просто написал, задал пытанне, вот было бы хорошо узнать, сколько журналистов атрымала, значит, какие суммы. І, па-першае, я вельмі здзівіўся, што вельмі хуткая была рэакцыя гэтай фундацыі. І тут я зразумеў, што гэта не беларусы. Вось, мне напісалі ў каментарах, даслалі мне, значит, спасылку, дзе яны, значит, мне адказалі. Ага, так, сорри, сорри, я щас её ищу. Она есть у меня на тэлеграм-канале. Спасылку на іх адказ я размясціў, конечно же, у апісанні гэтага відоса. Вось, і зараз я просто вам пакажу, як яны гэта красиво зрабілі. Дзе ж это, чакайце, где гэта? Адказ фонда. Вось ён, зараз я это уберу. Вот адказ фонда. Глядзіце. На дапамогу, вот менавіта на гэты запрос, на дапамогу атрымала 17 чалавек, на непасрэдную дапамогу было накіравана такая-то сума, адміністрацыйныя выдаткі составили 28 тысяч 800 там злотых, да? Вось. І, значит, яны сказалі, як любяць сказаць нашыя фундацыі, што мы не можам вам даваць данные, мы спалім людзей. Вось, калі ласка, вам прыклад. Вось яны, я ж никогда не прашу даваць мне там прозвішча там, так? Вось, калі ласка, 17 чалавек, такая-то сума. Вось, у сярэднім там атрымалася па 3000 евро. Я там падлічыў. Чаму? Пытанне, да, я вось параўноўваю пытанне, чаму нельга нашым фундацыям так рабіць? Што ў гэтым складанага? Ну, вось вы бачыце, чалавек напісаў, всё распісалі яны. Якія праблемы? Чаму польская фундацыя так робіць? І я хачу звярнуць вашу увагу, сябры, што я написал, думая, что этот сбор имеет нейкае дачыненне да Белсата. Да Белсата. То есть і я как бы бачу шмат фотак, бачу шмат матэрыялаў, што Белсат, а зараз яго ўзначальвае Аліна Коўчык, да, якая адказвала за Адраджэнне, да, на якое там накіроўваліся вялікія сродкі. Зараз яна, да, руліць Белсатам і, на мой погляд, Белсат гэта ўжо не тэлебачанне для людзей, гэта проста сродак зарабатывання бабла на беларускай тэме. І бачце, Аліна Коўшык даўно, гэта старая фотка, дзе яна сядзіць з Лявончыкам, на фота, дзе Кухта, который прадавал спадніцу там или гарсэт Ціханоўскай, Зміцер Ягораў, яе там былы супрацоўнік Белсата, яны там раней перасекаліся, зараз ён у Байсоле. Там на верхняй фотке сидзіць Владимир Кабец, который давно съехал, который мае сеть фундацый, Праспект, завязан ён з Халезіным, з гэтым яго вольным тэатрам. Потым ён з'яўляецца начальнікам ЦБС. Карацей, яны усе вельмі моцна павязаны і дружна зарабляюць на беларускай тэме, а нам кажуць: сябры, надо аб'ядноўвацца, надо сплачиваться вакол нашего лидера, нашей Святланы Георгиевны. Да? Понимаете? Вось. І, значит, захожу я у каментары под постом гэтай фундацыі, написал падзяку. Конечно же, написал падзяку, что "Dziękuję bardzo" за тое, что предоставили информацию. Вот. Тут, видите, Змитер Егоров. Сябры, только не подумайте, что я там хочу какие-то счеты там сводить, там нет. Но вот он пишет, тут показательная паводзіны у Матеуша Адамскего, да, который, я так понимаю, является супрацоўнікам этой фундации. Значит, Егоров пишет: "Петрухин, знамы этого ананаса, да, прошу вас не беспокоиться троллями и сумасшедшими". И на что, обратите внимание, ему отвечает человек с фундации: "Мы не комментируем и не оцениваем тех, кто комментирует. Мы беспокоимся только о своей работе. Но есть вопрос, и это должна быть, значит, ответ по существу". Понимаете, да? То есть вот это так работают профессионалы. Кот тут у меня ходит. Так работают профессионалы. Вот. Да, обратили внимание, вы если напишите в нашим каким-нибудь отцам, да, которые сидят на финансовых потоках, которые собирают деньги, и они вам чё ответят? Ничего. Проигнорируют или скажут, помните, как Франек вырвался и сказал: "Ху-ху-ху-ху-ху-ху, у нас такие эти, невозможно обмануть наших доноров, там такие справаздачи, что ого-го-го-го-го-го-го. Вот, не да, это же Европа, тут так всё проверяют". Ну, я думаю, ну, конечно, проверяют. Анжелика Мельникова увезла, сколько там, 200 тысяч долларов, на самом деле, я думаю, что значна больше. Вот, и что, и ничего, и даже в суд не подали на неё. Вот. Так вот. И что тут дальше, сябры? Сёння я хачу прысвяціць гэтую перадачу Байсолу, беларускай салідарнасці, мутнай, с дикпиками, с вот этим вот приклеиванием по умолчанию процента, который идет на эту команду, да, и про который не сообщается людям. Люди жалуются на них, что вот мы не знали, что 15% они доклеивают. Кто-то пишет: "Можно выбирать", кто-то пишет: "Нет, по умолчанию. Я положил 100, 15 евро пошло им". Вот, ну, то есть, такая вот контора Стрижака, человека, который зарекомендовал себя как кто? Как очень непорядочный. И вы знаете, мне жалко, и Стрижака жалко, он вроде бы симпатичный парень, да. Вот, ну, понимаете, ну, деньги, яны вельмі псуюць людзей, вельмі псуюць, вельмі. І вось Андрушку яны запсавалі. Ён падумаў, што вось яго завялі ў кабінеты, тут пазнаёмілі яго з этими донарамі, як там, напрыклад, Света Аббу завела, да, да еўрапейцаў. Пазнаёміла, і тым даюць грошы, а яны, мусіць, і Свеце даюць. Вось. Вось такая вось рэч. Так, пачытаю вашы каментары, я гляжу, там уже меня турбуюць там, Мельскаму я яшчэ не пісаў. У мяне сёння была школа польскага языка. Вельмі класная ў мяне учыцелка, полька, пані Марта. 3 гадзіны я займаўся, потом я хадзіў, сябры, значыць, да парыкмахера сёння. Зараз пакажу, што ён са мной зрабіў, парыкмахер. Ага, секундачка, стрыжка. Чык, выскачы. Чык. Бачыце, карацей, мяне там стрыгла сёння Анжаліка. Яна учаніца парыкмахера Аляксандра Лемеша. Ён з Украіны, яна таксама з Украіны, а там, дзе Украіна, там заўсёды жыве Беларусь. Слава Украіне! Вось, стрыгуць, як учанікі, яны мяне бескаштоўна. Вось, ну, а ў Сашы, у гэтага парыкмахера, майстра, который набірае себе курс парыкмахераў, стрыжка каштуе 150 злотых. Ну, для Вроцлава, ну, я не стрыгуся, сябры, я не стрыгуся, я пакуль што не магу накруціць, значит, на доставке еды, і таму хожу да яго учеников. Зараз, так. Дзе тут нашы каментары? Каментары. 470 косарей злотых — это примерно лям. Так, это про что? Блин, что-то я уже тут. Пазняк самы адэкватны з беларускіх палітыкаў, ён не ставіць цялегу дэмакратыі перад канём незалежнасці. Незалежнасць перадусім, да, незалежнасць перадусім, сябры. Шкада, што некаторыя людзі, такія як я, позна да гэтага даходзяць і чытаюць нашых класікаў уже пасля 50 год, як я. Ну да ладно. Так, для чего им возвращение в Беларусь? Да, я с вами згодны, у іх сумы просто, и эти суммы видны. Есть у Скіндараў, зарганізаваў, зрабіў сайт, дзе ён бярэ з адкрытых крыніц, колькі там зарабляе Дабравольскі. Са Змітра слоў, я яшчэ не правяраў, ён казаў мне, што Дабравольскі там адзін сядзіць, яму там 9000 на месяц капае, не ведаю, з кім ён дзеліцца. Я яшчэ не дайшоў, да просто столько, блин, паўсюль гляжу і не магу ўсяго захапіць. Так, по поводу Хащевацкого не написал. Не жмотьте лайки, сябры, да, не жмотьте лайки. Калі ласка, не жмотьте. Стаўце усім добрым людзям прывітанне. 6-7. А что такое 6-7 за 67 самоцветов? Дзякуй за падарунак. У грантаў ёсць істотны недахоп. Яны ствараюць кагнітыўныя скажэнні ў грантаатрымальнікаў. Бо калі учора ты лопаў пустую пярлоўку, а сёння паэлю табе, да, я с вами згодны. І самае галоўнае, што за гэтыя гранты атрымоўваецца, што чалавек несе адказнасць перад грантадаўцамі і, ну, па сутнасці ён служыць грантадаўцам, а не нацыянальным інтарэсам Беларусі, таму што грантадаўцам, як я думаю, нацыянальныя інтарэсы Беларусі пофігу. У іх ёсць свае інтарэсы, і, магчыма, яны прыгожа замаскіраваны пад нейкія лозунгі, якія падаюцца беларусам трапнымі, чоткімі. Дзеткі, едзьце вучыцеся, прыязджайце ў Еўропу працаваць, а насамрэч, каму ад гэтага больш карысці, пытанне вялікае. На фоне Пазняка цалкам згодны, на фоне Пазняка цалкам згодны, і я вось гэта как бы ўсё мацней і мацней разумею, што яны Зянону Станіслававічу не то што в подмётке, вообще ни во что не годятся. Симбиоз доноров и демсил. Совершенно верно. Совершенно верно. И это тема, на которой они живут, зарабатывают и зарабатывают свой дабрабыт, працуюць на сваіх дзяцей. Вось я кажу, мы паглядзім, якую дапамогу атрымае сын Лябедзька, Арцём. Нічога асабістага супраць яго не маю. Арцём, калі будзеш глядзець, не падумай, но можа, ты не ведаеш, тут людзям увогуле нічога не даюць. Даюць 300 еўра і да пабачэння. Вось, а некаторым, можа быць, ужо пісьменнікі канстытуцыі падрыхтавалі нармалёвую падушку бяспекі. Вось, ну, нічога не зробіш, так построен свет, и свет несправедлив, но мы ж провозглашаем, что мы будуем мир справедливости, мир добра, да, вось, на гранты, да, не на грошы людзей. Людзям, я не думаю, што людзям патрэбны Лябедзька, напрыклад, абсалютна не думаю, да. Вось, і калі ён кажа, што, ну, мы там чакаем на новую Беларусь там палітыкаў, там актывістам, ну, типа подразумевае, што ён палітык, да, і подразумевае, што тыя, хто будуць на новай Беларусі, яны палітыкі. Яны не палітыкі, яны проста самазванцы, іх ніхто не абіраў, яны ні за што не адказваюць, ні перад людзьмі, і поэтому яны, ў прынцыпе, абсалютна ніякія не палітыкі. Яны проста, як сказаў Мацкевіч Владимир, дабеглі. Так, последний 6 лет за прошедшие так называемой борьбы. Да, вообще, ни за что сидел сын Лебедько, он дал за донат. За донат он сидел, ему дали 3,5 года, калі я не памыляюся, і ён цалкам адседзеў свой тэрмін. Сябры, идём далей. Прыемна, што нас зараз 56 чалавек, што вы так актыўна пішаце. Я сёння выйшаў папазней, не было ў мяне часу асабіста. Ну, в смысле, чтоб і там яшчэ был эфір у Змітра амерыканца, я там думал таксама, каб з ім не перасечся. Так, І так, ага. Так. Щас, сябры. Скрыночак, скрыночак, скрыночак. Так, а дзе мой ж скрын, сябры, щас, Анемія. Значит, сегодня Маша Анемія, яна на Байсоле заведует пытаннямі по украинской тематике, и она мне под афишкой написала сегодня, каб я не забыл в своем стриме рассказать про ваш опыт обращения в Байсол и получения выплаты, которая была даже больше заявленной суммы, и насколько непрозрачна была солидарность белорусов в отношении к вам. Значит, Маша, адказваю вам, што салідарнасць беларусаў ніякага дачынення да вас абсалютна не мае. Вы платформа, якая арганізоўвае зборы. А вы мне зараз написали, нібыта это Байсол, значит, дал мне 4000, было объявлено 3. І, сябры, вы бачыце, што я чалавек сціплы. Магчыма, я проста ведаю, што хтосьці і 2000 не назбіраў. Памяці гэтага дэсантніка Руслана Акостка, так? Папрасіў ён там то ли 2000, то ли 1,5 там ему збіралі, который с флагом прошел по Солигорску. По Солигорску, калі я не памыляюся, так? Вось. И типа так, какая была это белорусы, и белорусы мне вообще за всё это время далі вельмі шмат грошаў, і там ёсць у меня и отдельный сябра с Амерыкі, і амерыканцы мне до сих пор там памагаюць, трампісты, дарэчы, которых, Маша, вы не любіце, левакі, не любіце, вось, людзей, якія працуюць, а прывыклі толькі на гранты жыць. Поэтому я лічу, што вашае пытанне, я просто не разумею, чаму вы яго задаеце. Вы хотите меня поставить у нейкае там нелоўкае становішча, что вы мне насобирали больше? Я скажу, что я вас об этом не просил. Я поставил 3, вы собирали до 4. Это ваша справа. Я не просил вас. Разумееце? І таму казаць вам спасибо, ну, дзякуй, но гэта людзі далі гэтыя грошы. А пра Байсол мы с вами пагаварым. А людзям я заўсёды казаў, кажу і буду казаць вялікі дзякуй, сябры, і тое, што вы дапамагаеце беларусам, пускай даже праз Байсол, вось гэта вельмі добра. Нізкі вам паклон, што вы не абыякавыя, што вы разумееце. Шкада, што не ўсе беларусы могуць та і на збор падаць, понимаете? На Байсоле там же у іх ёсць сваі і ёсць як бы не сваі. А што тычыцца там 4, я магу гэта патлумачыць, што прыйшоў Сярожык Пятрухін, блогер, который меў на той час, ну і щас, я думаю, нармальны бэкграунд. Вось, каб яго падцянуць, каб яго слова нешта важыла, каб яго лайкі збіраліся на карысць Святлане Георгиевне, всем этим белполам, байполам, байсолам. Так что и плюс я ж не забываю, что вы там себе аж 15% отламываете, по-моему, от суммы. Нет, может, уже меньше? Вот, так что такой будет вам адказ. Дарэчы, ёсць падрабязнае распісанне, сколько мне далі грошаў на "Фейсбуке". Два раза публиковал, там меня пытались, там этот Иван Шило, да, который чистый кит там со своим сыном мутит, тоже там где-то при грантах ён. І я вось з ягонай нагоды, там Карпушонак Ольга, казалі мне: "Тебе там дали фонды". Ну, фонды далі, так фонды даюць і іншым людзям. Так чаму мне, бля, фонды далі 7, а камусьці далі 300? Ну, вось у чым пытанне. Вось у гэтым-то пытанне. А что вы думаете, типа, я такой взял, что мне дали 7, а на остальных мне типа пофиг? Почему мне пофиг? Я свядома шел у турму, я знал, что мяне пасудзяць, а люди, которые поверили авантурыстам, вышли, іх пасадзілі. І потым яны без усякай дапамогі праз гэтыя рэкі плылі сюда, каб далі ім с аднімі рюкзачкамі, каб ім далі тут 300 долларов, сказали: "Идите вы нафиг, вы нам не цікавыя, нам цікавыя дзядкі". Дарэчы, дзядок там прасіў себе 8 тысяч еўра. Но не назбіраў чамусьці не назбіраў Міколка. Хаця, канешне, адседзеў ён, крепанул там не кісла. Не кісла. Сябры, зачытаю вашы каментары. 71 чалавек нас глядзіць. Так, вы між сабой тут размаўляеце. Самазванцы таксама могуць быць палітыкамі. Ну ладно, я просто не буду как бы вдаваться, потому что і яны ж самі сябе называюць палітыкамі, і Лябедзькі, і гэтыя Губарэвічы. Ну, это просто прыстасаванцы. Нет за імі людзей. Нет за імі людзей. І я ўпэўнены, што калі, напрыклад, там, ну не дай бог, да, той же Губарэвіч втрэнціцца за краты, хто яму з людзей паможа, да? Вось хто яму з людзей, я кажу, не пра сваякоў. Яны ўспомняць, як ён там жрет эти котлеты, там выкладывает на море, как он на права на яхту сдает, как он на беларускай тэме зарабляе грошы, ездзіць там по всему свету, там что-то за беларусаў кажа. Ён не можа казаць за беларусаў. Максімум вот гэці 2300, тыя, што, значыць, былі на выбарах. Вось за іх там, за сваіх сяброў, ну тогда, но это ж не беларусы. Вось. Так што вось так я пра гэта думаю. Ну і калі мы про, значит, BuySell, да, і зноў жа вось я вам паказваю прыклад. Маша мне задала пытанне, я на яго шчыра адказаў. А вось Маша Анемія, гэта я позаўчора, значыць, сфоткал гэтаму, сейчас я покажу вам, она, сейчас, она яго не прочитала. Это я позавчера его снял или вчера. Гэтаму пісьму ўжо больш за год. Значит, чым яно было выклікана, да? Там, бачыце, за стрыжаком стаяць ваяры. Вось, на гэты падроздзел Байсол сабіраў грошы. Як кажа штучная інтэлігенцыя, я, шчыра кажучы, не праверыў гэты факт, але думаю, што гэта вельмі блізка да тэмы. Кожны збор, который пачынаецца, павінен, ну, назначацца. Там павінна быць дата, адкуль ён ідзе і дакуль ён ідзе. Так же сама штучная інтэлігенцыя, это не зараз, давно я гэтым займаюся, паведамляю, што не можа збор ісці гадамі. Вось гэты збор ідзе гадамі, і гэтага падроздзела, людзі которага стаяць на фатаграфіі, ўжо даўно на той момант не існавала. Просто не існавала гэтага падроздзела. Грошы былі собраны там 176 тысяч евро. Ніякіх справаздач по этому сбору нет. Вообще по сборам няма ніякіх справаздач. В отличие от Стрефы солидарности. И я же пишу им письма и на сайт, и в телегу. Я задаю пытанне. Это тогда еще был членом Координационной рады, которую признает Польша и там какие-то страны Европы как протопарламент, да? Вось. І я не хочу казаць, что там яны махляры там, да, или что. Но калі такое вось стаўленне да пытанняў, ну а што думаць? Што людзям думаць? Вот нармальныя распісаныя пытанні, без усякіх, як бы там, наездаў. Просто там, потому что мне кажуць, ты там ворагаў паўсюль шукаеш. Якія ворагі? Дзе? Вы паглядзіце на мой стыль пісьма. Усё прыгожа, усё ветліва, усё, ну, гэта справа. Гэта база дэмакрацыі, справаздачнасць. Калі её няма, што мне думаць пра гэтую анемію? Что она сидит на теплом месте, да, что она там ездит по всему свету, что она там какое яна дачыненне мае да вообще да дэмруху. Яна проста на гэтай тэме нажываецца, і вось і ўсё. Жыве за гэта. Што вы думаеце, і гэта і людзі, которые там палітзняволеныя, которые там дзесьці падбітыя, яе цікавяць толькі з кропкі гледжання зарабіць грошаў, і ўсё. Ну вы што думаеце, што яна камусьці там паможа там ці што? Ну навошта ёй гэта трэба? Навошта? Бо калі б гэта быў сумленны чалавек, анемія, да, Яна бы адказала мне на это пытанне. Калі б яны былі сумленнымі людзьмі, а ў іх апошняя справаздача на сайце Байсол, сябры, не цяжка праверыць, за 23 год, а зараз 26. У іх як мінімум уже павінна быць і за 25. Ну ладно, пускай, ну за 24 павінна быць. А вы паглядзіце гэтыя справаздачы. Гэта не справаздача, гэта проста нейкае лайно. Я две справаздачы глядзеў, мы там крышачку я яшчэ нагадаю. Ось. І, канешне, пасля такіх зашквараў, калі ладно, ну там дикпик — это ладно, ну бывает, да, там. Ну, получилось так у Андрухи. Ну, что ты зробіш? Не знаю там, что он, может, кокса нюханул там ці што. Не ведаю. Ну, вывалил там, да. Ось. Шкада хлопца. Спаліўся, і гэты не зможа ніяк адкрыць, и я открыть свой, как этот его, Беллайт там или что. Он еще, видите, какая это благодатная тема — собирать грошы, да. Собирать грошы, я подкрэсліваю, без адказнасці, без справаздачнасці. Потому что то, что на сайте Байсола, это не справаздачи, сябры. Это не справаздача — это детальное расписание сродкаў, которые атрымалі, которые потратили. Там такого нет. Там справаздачка вмещается на 1 листик, і нічога не расписано. І я іх рабіў. Значит, фильм, который, только что я вам показывал, мутный этот фильм про мутный сбор, я его оставил у апісанні, но пра фільмы пра справаздачы не паставіў, сябры. Нешта я стаміўся. Ну, не паставіў. Вось, а цяпер давайце заглянем вось на гэты збор. У них вельмі шмат цікавых збораў. Падтрымайце каманду Байсол. И смотрите, какая стоит сумма, блядь. 150, значит, тысяч евро. Значит, таксама гэты збор не указан ни начало, ни конец его, потому что сбор должен иметь термин, понимаете, термин пространства, а не то, что типа кинули, и он там годами висит. Вось. Также тут же ёсць і пытанне ўвогуле, праблема не в суме. Сабіраць грошы на каманду Байсол — гэта, наверно, нормально. Тут же ёсць пытаннічкі да них. Когда он был, это самое простое и самое такое первое, когда он был открыт и когда он должен скончыцца. На які перыяд таксама павінна быць нам вядома разлічаныя гэтыя грошы, вот 150 тысяч там еўра, месяц, год, там колькі. Колькі чалавек працуе ў камандзе Байсол. Вось глядзіце, яны там нарысавалі типа, сколько, так, 5-7, да? Калі я рабіў, глядзеў іхнія справаздачы, там была нейкая дырэктарка і был какой-то хлопец і стрыжак. Вось. І хлопец, короче, дырэктарка получала 1000 евро на месяц, то есть 12 на год, а той хлопец той получал, вернее, человек, может, это и не хлопец, сорян, что-то у меня, я так подумал, 800 или 900. Ну вот и посчитайте, это 20 тысяч на год, 19 там атрымоўвалась, да, на год, на двух человек. То есть там, ну, там, может быть, какие-то есть эвакуаторы, там еще кто-то. А сколько получал там Дикпикович? Он там не был вписан, понимаете? Там был штат 2. Дикпиковича там не было. И Дикпикович говорил, что у них там зарплаты, это и, блин, нет спасылкі. Он своим ртом Мелкозерову говорил, у ВИПов, он говорил, у ВИПов во множественном числе 2,5 тысячи в месяц. Евро. Я там не видел таких сумм в справаздачах в его. И справаздачи эти были именно про 22-23 год, которыми я занимался. То есть там их не было. Вось. Вообще, как они эту сумму придумали, с чего они ее взяли, вот на что эти деньги пойдут? Ну, блин, там столько вопросов, ну просто капец. Ну, согласитесь, сябры. И там этих сборов вельмі шмат, вельмі шмат. Щас я вам еще один покажу, тоже вельмі как бы. дзіўны збор. Кто тут у них? ЦБС. ЦБС, Белорусскому центру солидарности, да? Вот это вот друзья, вот это пивные аналитики, тоже они давно в теме, с этим Кобцом переплетены. Кобец имеет две фундации с нормальными вливаниями бабла. Это ЦБС, это Проспект. Проспект існуе там с 16 года. Сябры, я працую по ним, но у меня няма часу, я б их давно б уже нормально проскрутил. Яны, ну, в смысле, раскрутил, показал бы, ну, я ж не то, что раскручиваю, я показываю, что колькі грошаў, згодна адкрытым крыніцам, ім паступае, колькі яны трацяць. Я нагадаю вам, што у ЦБС заробак у адзін месяц дасягаў заробка прэзідэнта Польшчы. 30 тысяч злотых на месяц. Это фундации ЦБС, вы разумееце? То у іх штат 8 чалавек, а вне штата яны нанимаюць. Я не кажу, што гэта злачынства, но гэта дзіўна, да? А па-за штатам яны на договорах падрадах наймаюць, і вся львиная масса грошаў уходзіць туды, а там же можна рабіць всё, што заўгодна. Это ж как у Беларусі. І яны гэты опыт, магчыма, тут, как бы, ну, няма справаздач. А когда я им пишу письма на ЦБС, чтоб яны, ну, как бы ёсць у меня фільмы про ЦБС, я таксама не паставіў. Шкада, ну, яны ёсць на канале. Я задаю ім пытанні, абсалютна нармальныя пытанні, і адказаў мне няма. И я написал этому мазовецкому воеводе: "Ну что это такое?" Праз профіль зауфаны, што я пишу в фундацыю нашым, блядь, дэмакратам, якія дапамагаюць беларусам, каб яны показалі, што там, куда ідзе. А яны меня ігнаруюць. Ну, мяне, былога, а тады дзеючага дэлегата, прызнанай Польшай протапарламента Каардынацыйнай рады. Понимаете, да? Вось такая штука. Вось. І а что здарылася? Я думаю, может быть, у этих надо второй бар им пивной открыть, этим друзьям, Федченко этому, специалистам по фекалиям, да? Или что там у них здарылася? У іх же было как бы всё нармалёва. Проспект это. И тут, и памятаеце, я вам нагадаю, что подружка ЦБСа, значит, Ковшик, яна збірала, значит, заклікала: "Давайте, отдавайте, люди, на дапамогу, значит, вызваленых журналістаў Белсату, 1,5 адсотка падаткаў на падтрымку". І вось стаіць КРС, фундацыя Цэнтрума беларускай салідарнасці. В мінулы раз, это 25 год, у 24 годзе, для іх 1,5 адсотка заклікаў, сабіраў гэты Праспект. Вось. І нідзе справаздач за гэтыя 1,5 адсотка я не бачу. Ну, просто, ну, не бачу. А гэта Белсат ім дапамагаў, таму што Белсат павязаны яны все павязаны, понимаете? Это іхняя карова, і яны гэтую карову дояць. Імя этой каровы — беларуская бяда. І яны на гэтай бядзе добра зарабляюць. На мой погляд. Ну, для мяне гэта відавочна. І я не кажу, што гэта там нейкае злачынства, таму што ў меня няма такіх прамых доказаў. Но, сябры, вы ж ведаеце, што дарогу осилит идущий, а то, што яны не адказваюць на пытанні, ну, гэта вельмі дрэнна, гэта сведчыць аб тым, якую дэмакрацыю мы будуем. А вось глядзіце, Байсол собирает 1,5 адсотка праз ЦБС. Ну і як так сталася, што такое не ситуация? Надо им учителя, надо им то и то. Так слухайце, так а дзе грошы? Почему? В адкрытым доступе, ну, прынамсі, тыя пытанні, якія я ім задаваў, я адказы на іх знайсці не магу. Но я знайду. Я знайду. Так, ну, сябры, вось, в общем-то, и всё. И вот еще один сбор, это сбор, так, секундочку, это сбор на Сергей Гунь, собирает там, это его сябры, я не маю нічога супраць. Это его 3 сбор на Байсоле. Просто когда я да, надо помогать, но надо помогать и как-то так, чтоб это было справедливо всем. Потому что это, если я не ошибаюсь, это минимум, 2 его сбор. 1 он там собирал на инструменты, а зараз ён собирает на экохутор. Который ён, набыў для сябе. То есть это его прыватная уласнасць. І, ну, мне правда, ну, я не я за то, чтоб усё ў яго там атрымоўвалася, але чаму? Я напісаў яму, дарэчы, задаў яму пытанне ў асабістае, написал ему на "Фейсбуке", он пока мне не ответил, но просто что его начали хейтить, моцна. И как для меня общая беседка, блядь. Ну что такое общая беседка? Ну, мне непонятно, а как вот он построит эту беседку, а потом, ну, например, скажет: "Я продаю эту фигню". Ну, там как бы вопросы я ему задал, сябры. Я думаю, что когда он мне ответит, мы поговорим. Ну, а как вообще Байсол? Я не могу понять. То есть получается, что если я, например, скажу, что мне нужно купить, машину, на которой я буду возить, тут наших белорусов на работу, только мне нужно её купить, и что мы объявим сбор? И ну, блин, ну как это будет вообще выглядеть? Мне вот это, я немножко не разумею. Если это, твоё, твой хутор, пофиг, сколько он стоил, и ты его купил свою, взял этот, это твоё. Как оно может быть общим? Общего ничего, не бывает. Ну, не бывает, мы ж уже жили при коммунизме. Общие колхозы, шмозы. Вось, и зачем, там еще просто это усугубляется тем, что туда Светлана ездила с этим, со своей этой командой, с гамаком, что её там катали. Ну, блин. Позорище, короче, позорище. Я про то, что они туда ездили и там какие-то еще эти кошачьи хот-доги рекламировали. Ну, блин, я не понимаю. Не понимаю, что это за барацьба, сябры, не понимаю. Не понимаю, чаму Гуню памагаюць, а чаму другім не памагаюць. Чаму, блядь, одним, вставляют зубы, а другим не вставляют зубы? А чаму, а як так? І хаця ўжо всё згадана. А дарэчы, сябры, на наступны тыдзень я ўжо атрымаў адрасы еўрадэпутатаў і тое, што я, рабіў адкрытае як бы пісьмо, 5 чалавек нас рабіла, которым одобрили лячэнне і адмовілі, мы, адправім гэта ў еўрадэпутатам. Паглядзім, якая дэмакрацыя, таму што, калі я напісаў Международный гуманитарный фонд, мне ответили: "Чувак, обращайся в Диссидент Дубай, обращайся туда, туда, туда". Подождите, так если мне BuyHelp, этот Леончик мухляр, одобрили они мне лечение, я щас конкретно про себя говорю, так а кто тогда спадкаемец? Кто это подбирает всё? Кто выправляет хібы? І я сапраўды просто думаю пра людзей, которые невядомыя и которым вообще, бля, не помогли, вообще не помогли и послали просто в жопу их, понимаете? Таких и есть. Не хотят просто связываться, послали всё нафиг. Вот. Ну, такая у нас, рэвалюцыя. Вось. Я желаю Сергею ўсяго хорошага. Ну, Серёга, я надеюсь, мы с тобой можем даже эфир зрабіць. Всё, что хочешь, без купюр, твою позицию данесем. Можа, я чагосьці не ведаю, но мне вот то, што вось зараз я бачу, мне гэта, шчыра кажучы, незразумела незразумела. А что, так типа можно было, да? А что, я могу Свету пригласить, каб яна тут со мной на агародзе, ботву полола? А мы потом тут, ух, зрабілі кабачковы рай какой-то. Я не понимаю, честно. Прабачце, ну, может, я там стары чалавек, там, не знаю, не даганяю там момантаў перадавых, да, там, на мейнстріме всё. Так, сябры, чытаем тады каментары і сёння будзем заканчваць. Колькі нас тут чалавек? 83. Шыкоўна, шыкоўна. Всем, выходные заканчиваются, завтра понедельник, день тяжелый. Так вот именно, если б напрямую обратился к белорусам, было б по-другому, а так через Байсол, его гостей. Ну, короче, кожны ідзе сваім путём, Аксана, кожны ідзе сваім путём. Таму што так, вось, напрыклад, як бы гэта так падакладней сказаць. Смотрите, вот, например, как, с польской фундацией человек ответил этому Диме, да, Диме Егорову. Типа: "Мы не обсуждаем тут комментирующих". То есть, Дима Егоров хотел представителя польской фундации опустить до своего уровня. Ну, понимаете, да, типа, ну, это же, типа, сумасшедший, типа, это ну, я же не спрашиваю там: "Дима, сколько ты зарабатываешь на твоей сантехнике?" Мне это вообще не интересно, ты мне вообще не интересен. Мне интересны принципы, вообще то, что происходит, и почему такой человек, как ты, работает, вначале на Белсате, а щас он работает с этими попами фундации, где нет справаздач. И понимаешь, Дима, мне как бы немножко непонятно, потому что умный бы человек, он бы не писал такого под нормальным постом нормальной фундации. Он бы не подставлялся. И мне это просто говорит о том, что ты не очень умный, и поэтому мне тебя еще как бы я сочувствую тебе. Сочувствую тебе и сочувствую тем людям, которые от тебя каким-то образом, потому что ты там не должен быть. Ты не должен быть в благотворительной организации, которая помогает людям, потому что ты себя показал в этом комментарии. Ты назвал человека сумасшедшим. На каком основании? На то, что он задает легитимные вопросы? Дима, вот, я щас выйду, короче, из эфира, напишу тебе в "Фейсбук" и давай с тобой поговорим. Поговорим. Про всё. И ты мне объяснишь, может, я насамрэч сумасшедший. Вот. Но тот ответ, я думаю, ну, ты не настолько глупый, чтобы не понять, как он правильно ответил тебе и показал, как бы, кто ты есть. Так, а почему не справаздача? Текля говорит: "Кеды палову наль". Так, ну, слухайце, там, Буратино, шматино, пишите нормальные комментарии, мне тут и так в темноте, шчыра кажучы, агента, прынамсі, перавербаваць ад дурніка. Так, ну ладно, это не ко мне. Так, ну ладно тады, сябры, будем тады, а чего в темноте сидишь? Ай, короче, что-то так стемнело, а мне вставать неохота. Тут у меня еще как бы там, ну и дома такой бардачишка. Так, хорошо. Нет, фингала нет. Нигде фингала у меня нет. Сябры, могу вам щас, ну, слухайце, Оксана, обращаться напрямую к людям, белорусам, чтобы, блин, как-то поправить свои дела, только когда беда. Ну, а как обращаться? Ну что, тут сколько людей, вот я вот, сур'ёзна кажу, ко мне столькі звяртаюцца, так у многих так всё плохо, что просто гамон. Ну и, блин, ну я по себе гэта ведаю. Вось. Да, справедливость для того и придумана, да. Егоров — патриот Беларуси из России. Мы щас говорим про Диму Егорова, он из России. Я не знал, шчыра кажу, я ўвогуле не цікавіўся ім. Ну вот Байсол мяне, да, Байсол мяне как бы хвалюе, потому что это адказнасць нашай паважанай Святланы Георгіеўны. І калі там Лебедзька кажа, што за ней няма скандалаў, гэты скандал, она за яго адказная. Яна іх там рэкамендавала, яна іх, значит, это. Сябры, падпісвайцеся, калі ласка, на мой тэлеграм-канал. Я там раблю значна шмат матэрыялаў. Калі ёсць у вас жаданне і вы дагэтуль даглядзелі і вы хочаце падтрымаць незалежнага блогера, который вырашыў пайсці ўжо ў завязку, таму што зараз я атрымаю, спадзяюся, што атрымаю, мне вельмі цяжка, катэгорыю С. Вось, і пайду я ўжо працаваць, каб у мяне быў ЗУС, вось, і каб у мяне, ну, я ўжо мог как бы, ну, нармальна штосьці, ну, больш-менш, таму што вось это тут кава. Карацей, і, сябры, я наварыў варэння вішнёвага і зараз вам дам рэцэпт йогурта. Рабіць включаў? Ну, як яшчэ можна зрабіць, ну, нармалёвы йогурт? Бярэце варэшка, вот у меня осталось, мы тут колбасим с вишенки с этой. Ну, я с косточками, потому что часу няма. Я ж блогер, я ж не могу гэтай косточки выколупваць з іх. Ось, кідаеш у кефір, бярэш, так, чык-чырык, холера. И так вот. Йогурт готовый. Здоровое харчаванне, здоровое паўнавартаснае жыццё і круценне педалов. Вось такі незамыславаты рэцэпт. Хацеў вас павесяліць. Вось. Ну што, тады, сябры, будзем. О, а я што, не закінуў песенку? Закінуў, наверно. Так. Всё, тады на гэтым будзем развітвацца. Вялікі вам дзякуй, што былі са мной. Заўтра я еду путешествовать у Познань. Меня запросили ў баню, поеду пазнаёмлюся там с одним беларусам. Вось. Ну і дзякуй вам за то, што вы са мной сёння бавілі час. Спадзяюся, што ўсё гэта не зря. У нас клуб па інтарэсам, мы сядзім, размаўляем, падымаем пытанні. Я спадзяюся, што яны вельмі важныя і яны павінны астацца ў інтэрнэце як сведчанне тых падзей, якія мы разам з вамі перажываем у эміграцыі. Эміграцыя — гэта насамрэч для многіх з нас і ў тым ліку для мяне вельмі цяжкая рэч. Я нікому бы не пажадаў бы супраць сваёй волі аказацца за мяжой у іншай краіне. Ну, я жадаю вам усім добрага тыдня наступнага. Усяго вам добрага, беражыце сябе, любіце друг друга. Ну і, канешне, падпісвайцеся на «Народны рэпарцёр» і стаўце каментарыі, лайкі, падабайкі, распространяйце інфармацыю. Я спадзяюся, што яна таго варта. Да пабачэння. Ён не з офісаў, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, круг наперад. Памятае, хто быў і кім учора, і гэта не схаваць новымі імёнамі. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Сёння Пятрухін, заўтра кожны з нас, пакуль працуе камера, праўда жыве ў нас. Жыве!